Добрый вечер, паважаныя сябры, паважаныя калегі і калежанкі, спадарыні і спадарства. Мы пачынаем другую афіцыйную цырымонію ўручэння нашай штогадовай прэміі «Залатая морквіна» за дасягнення ў развіцці айчыннай эканомікі. Золотая морква! Высокая камісія з ліку вядучых свяцілаў в вобласці эканомікі і бізнесу скрозь слёзы і смех, але правяла калектыўны прагляд паўсотні выпускаў нашай сённяшняй атмасферы і вынесла свой вердыкт у 5 асноўных і адной галоўнай намінацыі. Абмяркоўвалі доўга, спрэчак было шмат, некаторыя ледзь не пабіліся паміж сабой, але ўсё ж змаглі такі. Дайшлі да згоды, абралі, пачынаем! Сустракайце! Номінацыя нумар 1. Краіна для бізнесу. Ёй мы хочам адзначыць асобныя геніяльныя рашэння іх аўтараў, якія, не зважаючы на ўсе цяжкасці і перашкоды, здолелі такі нанесці максімальную шкоду беларускім прадпрымальнікам. Хто ў нас у намінантах? Чарговае павышэнне падаткаў для бізнеса ўжо прынятая палатай прадстаўнікоў. Наўпроставая забарона на заняткі пэўнымі відамі дзейнасці для індывідуальных прадпрымальнікаў або спробы адрэгуляваць бізнес там, дзе ніхто, ніводзін спажывец пра гэта і не прасіў. У дадзеным выпадку сферы таксі і маршрутных перавозак. Чакаць засталося недолга. Прашу спакою, ведаю, кожны заслугоўвае, але морквінны бюджэт у нас не гумовы. І пераможца будзе толькі адзін. Паліна, даражэнькая, будьце ласкавыя. Хвалююся вельмі. Я не верю. Хто? Да што вы? Наша камісія адмыслова навучных экспертаў нечакана пастанавіла ўручыць прыз у гэтай намінацыі аўтару леташняга рашэння, таварышу Богданову, кіраўніку марк за рэгуляванне коштаў. Вось так бывае. Так, падаткі, забароны і ручное падкіраванне рынкавых умоваў ва ўгоду асобным удзельнікам рынку – гэта беда. Гэта зло для эканомікі, але сёлета мы убачылі наступства ручнога стрымлівання коштаў. Вось вы, Паліна, скажаце пазітыў. Ну, з аднаго боку, вядома, так, калі верыць паважаным людзям з Белстату, інфляцыя на 2,5% ніжэй, чымся, калі б улады безгаспадарліва адпусцілі кошты. З іншага, мяркуючы па справаздачнасці, Евраопс страціў 300 мільёнаў. Віталюр быў змушаны зафіксаваць страты і згарнуць раздробны гандаль, а калісьці ён быў у тройцы лідараў. І сетка Буслік. Буслік проста банкрут. Страты замежных фундатараў 17 мільёнаў долараў. Таварыш Богданов, вы ў зале? Так, я да вас звяртаюся. Што значыць не вінаваты ў смерці Бусліка? А хто? Можа я, можа Паліна? Ну гэта ж за вас рэнтабельнасць гандлю 1-2%. І паўгода большасць раздробных кропак былі стратнымі. Так што не саромейцеся, падыходзьце. Яна ваша. Паліна, калі ласка, дапамажыце чалавеку. Нясіце карняплод. І номінацыя нумар 2. То ўзлёт, то пасадка. То ўзлёт, то пасадка. І я павінен прызнаць, што намінанты не маюць дачынення ні да авіяцыі, ні да сельскай гаспадаркі. Хіба што вельмі ускосна. У гэтай намінацыі мы вырашылі адзначыць самыя заўважныя арышты беларускіх якіх таварышаў, якія здарыліся сёлета. Намінант – дырэктар Белшыны. Таварыш, які адпрацаваў усяго 3 гады на прадпрыемстве, якое зжэрла мільярд з кішэняў простых беларусаў. Яго арышт здарыўся яшчэ ўвесну і абвінавачвалі яго ўсяго ў заключэнні нявыгадных дзяржаве здзелак. Другі намінант – дырэктар мясаперапрацоўчага заводу ў Бярозе, патрыёт і дэпутат таварыш Жуковіч, які патрапіўся, паслізнуўся на непрыстойна дробным хабары. І, канешне, трэці намінант таварыш Скітаў, дырэктар бабушкінай крынкі, грахі якога грымелі ва ўсіх дзяржаўных СМІ. Тут, вядома, хацелася б успомніць і былога міністра лясной гаспадаркі, таварыша Дрожжу, які, атрымаўшы прысуд 8 гадоў у студзені, ужо на волі. І незабываема былога беларускага алігарха спадара Чыжа, які абышоўся лёгкім спалохам,
атрымаўшы прысуд у 3,5 гады і выйшаў з-пад варты ў зале суда. І заўважце, усё выключна па законе. Але гэта мы пра тых, хто ўжо адмучыўся. Каго ж выбрала наша экспертная камісія? І пераможца ў гэтай намінацыі Сергей Никифорович. Так, Паліна, я і сам думаў, чаму я не бачу яго ў зале. Арышт гендырэктара Белазу шчыра спазніўся. Інакш той мог бы магутным самазвалам уварвацца ў спіс намінантаў. Аднак лёс яго пакуль не зразумела. Ну так, чакана. Тут у нас таварыш Скітаў. Які, калі верыць дзяржсмі, не проста браў хабары, а зладзіў на прадпрыемстве фактычна мафіёзную схему. Самога цяпер ужо грамадзяніна Скітава няма ў зале па зразумелых прычынах. Таму прыз яго мы перададзім туды, дзе доўгія годы выхоўвалі гэтага кіраўніка і вялі яго па звілістай кар'ернай лесвіцы. Усе 20 гадоў яго службы у адміністрацыю Лукашэнкі. Гэта ваша заслужаная морква. Паліна, прашу. Я спадзяюся, у адміністрацыі Лукашэнкі знойдуць, куды прымяніць гэтую ўзнагароду. А мы рухаемся далей, і намінацыя нумар 3. Дай мільён, у цябе ж іх шмат. Гэта такая назва. Уменне даіць беларускі бюджэт з задавальненнем марнаваць народныя грошы на ўсякія дурасці, называе гэта інвеставаннем або мадэрнізацыяй, гэта абавязковая умова паспяховасці у беларускіх дзяржаўных рэаліях. Гэта неад'емная рыса кожнага сур'ёзнага, крэпкага хазяйственніка. І за 30 гадоў некаторыя сталі, шчыра скажам, вялікімі прафесіяналамі. Сустракаем намінанта. Адкрытае акцыянернае таварыства МАЗ. Куды ж без яго? Кіраўніцтва менавіта гэтага прадпрыемства сінела, чырванела і бляднела на вясновай нарадзе з Лукашэнкам. Дык ён яго там і ў хвост, і ў грыву. Я вам не Дзед Мароз казаў. Вы ж кляліся, я ж грошы не друкую, казаў. Рэха лётала па кабінеце, і ўсё роўна даў як міленькі. Яшчэ $200 мільёнаў на новы завод самазапальных аўтобусаў. Атмаз. Другі намінант – велазавод. Ну, вядома вам, смешна. А з таго часу, як 8 гадоў таму завод забралі ў Мурав'ёва, прадпрыемства толькі і ходзіць, і клянчыць грошы. Пачынала з $7 мільёнаў, даходзіла до 57, і сёлета яму спачатку насыпалі нешмат – 7 мільёнаў. Но ў канцы года ўжо расшодрыліся, і рахунак пайшоў на дзесяткі. Ну і трэці прэтэндэнт. На фінішы года у гэтую гонку уключылася БМБК, запущена год таму біятэхналагічная карпорацыя коштам $600 мільёнаў. Кіраўніцтва якой раптам выявіла некаторыя прарэхі ў бізнес-плане. Кажуць, там выручка нешта не вельмі, а вось выдаткі вельмі нават вельмі. І вось і яны развялі рукамі, надзелі горшыя касцюмы і прыйшлі па народныя грошы. Такім чынам, сустракаем. Беларуская біятэхналагічная карпорацыя! І паколькі яе кіраўнік прысуджаны ў Кыргызстане да пажыццёвага зняволення, мы запрашаем на сцэну яго намесніка. Чалавека, знаёмага з морквай і іншымі карняплодамі не са словаў, а на справе. Былая наместница министра сельской господарки Надзея Каткавец. Это не система, это отдельная ситуация. Сустракаем, віншуем. Паліна, калі ласка. А? Што з ёю зрабіць? Прабачце, Надзея, пэўныя рамкі нашай праграмы не дазваляюць даць дакладны адказ. Але я прапанаваў бы накіраваць ее туды ж, куды вы засунулі чужыя $620 мільёнаў. Менавіта туды. А мы рухаемся далей. Мы ўжо пераваліліся сярэдзіну. І чацвёртая намінацыя «Кідок з пераваротам». Кідок з пераваротам. Ёсць тут нешта спартовае, пагадзіцеся. У ёй высокая камісія вырашыла адзначыць таварышаў, якія здолелі наиболей хвацкі кінуць на бабкі.
так, менавіта кінуць сваіх контрагентаў. Сустракаем намінантаў і першае гэта рашэнне аб прымусовай выплаце аўтарскага ўзнагароджання уладальнікам контента замежных фільмаў, музыкі у беларускіх рублях на рахунак беларускам банку у памеры, вызначаным беларускім урадам. Капітан Джек Верабій плача. Плача ад зайздрасці. І другі намінант беларускі Мінфін, які амаль год не расплачваецца з расійскімі трымальнікамі беларускіх еўрааблігацый. Апошні тэрмін быў да Новага года, але на момант уручэння прэміі навін не паступала. І трэці намінант зноў беларускі ўрад, які кінуў амаль 2,5 мільёна беларускіх пенсіянераў. Летась у снежні абяцалі павысіць пенсію 3 разы за год. 3 гэта вось столькі. Атрымалася вось столькі. Не 3. І прыз у гэтай намінацыі атрымлівае беларускі ўрад за рашэнне не плаціць пенсіянерам. Яно і зразумела. За стынга і расійскіх інвестараў крыўдна, вядома, але хочацца верыць. Хочацца верыць, што гэта не апошнія іхныя грошы. Пенсіянеры ж у Беларусі атрымліваюць сярэднюю пенсію ў $200. І ў рэальным вылічэнні пасля інфляцыі яны сталі яшчэ крыху бяднейшымі сёлета. Таму 4-я залатая морква уручаецца беларускаму пенсіённаму фонду. Прашу на сцэну. Не, можете не спешаться. Мы ўжо нікуды і не спешаемся, як і беларускія пенсіянеры. Ну і ад нашых пенсіянераў пераходзім да намінацыі номер 5. Як яна называецца? Правильно. Сталыя гледачы нашай праграмы ведаюць, у гэтым месцы у нас Наталья Качанова. І ў дадзеным выпадку намінацыя Качанова года. Качанова года. Хоць тут канкурэнта ў Наталіі не праціснуцца. Як народу ў момант адкрыцця крамы секонд-хенд у дзень чарговага завозу. Грамадзяне, прашу, не таўпчыцеся. Тут і кіраўнік Нацыянальнай акадэміі навук, які 6-й год абяцае выдаць беларускі электрамабіль. І аўтар рашэння о рэгуляванні коштаў на чыгуначныя люкі і іншыя. Усе тут. Але ўсё ж саму Наталью пераплюнуць няма каму. Такім чынам, у намінацыі Наталья Качанова прадстаўленая. І першая намінацыя. Яе прапанова беларускім жэншчынам тэрмінова пачаць наражаць. Паколькі працаваць ужо няма каму, усе з'ехалі. Другі намінант. Гэта заява Натальі, што існаванне сусвету без чалавека не мае ніякага сэнсу. І мы ўсе ведаем, пра якога чалавека казала гаспадарыня Качанова. Ну і трэця намінацыя – асабістае выратаванне швейнага цэху па пашыўцы дарагіх футраў. 17 швачак выдохнули спакойна. Наконт гэтых футраў. Апынулася, што сёлета ўпершыню за 12 гадоў у нас вытворчасць футра паказала хаця і маленькую, але ж рэнтабельнасць. Цікава, дарэчы, а як вытворчасць футра у прынцыпе можа быць стратна? Но аб гэтым у іншы раз. Была і 4-я намінацыя. Але з болем у сэрцы прыйшлося выкрэсліць са спісу серыял Качанова і ровар. У мінулым сезоне было весела. Спачатку збіраліся сабраць да Новага года, потым, калі не атрымалася, абяцалі кагосьці пасадзіць. Але сёлета прадзюсары зразумелі, серыял не ідзе. І ціхенька яго згарнулі, паабяцаўшы беларускую лакалізацыю веласіпеда гадоў праз 5. А шкада, бо мы глядзелі усёй рэдакцыі. Такім чынам, пераможцам рубрыкі Качанова становіцца, я вельмі хвалююся, становіцца Наталья Качанова і яе рашэнне ратаваць 17 швачак. Полина, не спешайтеся. Прошу, Наталья, ну куда вы? Уцякла. Важныя дзяржаўныя справы мусяць. Ну нічога, ёсць у меня для Натальи асобны прыз. Где тут моя сабоечка? По одному корнеплоду за кожнае 100 глупстваў нашай Натальи. Ну что, громадяне,
Жарты в бок. Мы переходим до самой галоўнай, асноўнай нашай номінацыі. Ну і вядома, якія ўж тут у нас канкурэнты. Канкураваць тут няма каму. Як і ўжо амаль 30 год. Хутчэй, задача эксперту была правільна абраць назву номінацыі. І прасілася нешта эмацыйнае кшталту «Калі ж ты ўжо?» ці «Каласуюцца беларускія кавуны». Але гэтыя назвы хоць і маюць дачыненне да нашага незменнага героя, але дрэнна адлюстроўваюць бягучы момант. Таму думалі, выбіралі, спрачаліся і вырашылі. Сустракайце! У гэтым годзе наша галоўная морква з'язджае у дразды, таварышы, да Александра Лукашенко. І прыз гэты уручаецца ў намінацыі «Бессэнсоўнае падарожжа». Бессэнсоўнае падарожжа. Вядома, галоўнай тэмай, лейтматывам гэтага года для нашага галоўнага вусатага героя была спроба. Спроба знайсці кропку апоры хоць недзе за межамі Расіі і дружалюбнага Кітаю. Еўропа, якая раней спажывала 20% беларускага экспарта і актыўна фінансавала праграмы ў галіне медыцыны, адукацыі, дарожнага будаўніцтва і многіх іншых, чамусьці размаўляць не хоча. І намёкаў, і падміргванняў не разумее. Вось і насіла яго, немаладога ўжо чалавека па свеце. Туды, дзе яшчэ нехта не грэбуе з ім размаўляць. Да такіх жа, як ён сам, магутных нацыянальных лідараў, эканамістаў, гісторыкаў, патрыётаў, якія многія гады цвёрда рукой кіруюць сваімі краінамі, але чамусьці знаходзяцца на самым эканамічным дне. Такім чынам, наш галоўны прыз за самыя бессэнсоўныя перасоўванні па свеце вручаецца Александру Лукашенко. Прашу на сцэну! Александр Григорьевич Лукашенко. ОМОН? Навошта ОМОН? У мяне? Не, прабачце, калі ласка, я павінен быстро сысці. Убачымся праз тыдзень і з Новым годам!